Вітаю! Ви на моем канале Та Беларусь, я Татьяна, а значит вы сегодня убачыце Беларусь под моими колами. Это мой первый ролик на YouTube и первый день двухдзённай вандроўкі по заходнім Палесе. Сегодня я планую проехать каля 90 километров и показать вам все, что убачу на своем шляху. Погнали! Пачынаем са станцыі Пажэжын, што ляжыць на Хаціслаўскім кірунку, Маларыцкі раён. Першая згадка пра Пажэжын датуецца 1546 годам, калі памежная камісія абмяркоўвала спрэчкі паміж Вялікім княствам літоўскім і каралевствам польскім. У 1877-78 гадах тут была пабудавана чыгунка Брэст-Ковель, і з таго часу Пажэжын стаў важнай транспартнай кропкай. Прыкладна тады ж пабудавалі і гэтую станцыю. Час мінуў, але старая станцыя все яшчэ служыць хованкай для падарожнікаў і крэпка стаіць на сваіх вось такіх нагах. Ведаеце, за што я люблю прыладу Organic Maps? За тое, што яна бачыць дарогі там, дзе іх няма. Таму я вось іду зараз туды. Праз лес я дабіраюся да наступнай кропкі Пажэжынскага цардуба. Гэта батанічны помнік прыроды, якому ўжо каля 400 гадоў. Паглядзіце, які ён магутны. Я вырашыла спыніцца на адпачынак, выпіць горачай кавы і яшчэ крышачку паслухаць цудоўныя спевы птушак. А птушак тут дуже шмат. Вы толькі прыслухайцеся да гэтага атмасфернага гуку. Вышыня гэтага велічнага дуба дасягае 46, а то і больш метраў, а дыаметр яго 2 метры. Ён нібы захоўвае час, назірае за ўсім, што адбываецца навокал. А вакол ёсць што паглядзець. Мясцовыя лясы маюць неверагоднай прыгажосці ельнікі. Гэта унікальны батанічны помнік, дзе растуць каля 20 участкаў карпацкіх елак. Итак, я доехала до Великарытых. Это досыць вялікі насельніцкі пункт Маларыцкага району. Першая згадка пра яго адносіцца до 1566 году, калі тут было 30 земельных надзелаў і пражывала 59 сямей. На той момант тут дзейнічала Ілінская царква, которая до нашых дзён не дажыла. В прынцыпе, зараз таксама ёсць Ілінская царква, просто гэта ўжо сучасная царква. Таксама тут быў млын. І зараз мы паглядзім, якія яшчэ цікавосткі тут былі і што ад іх засталося. Я даехала да прысядзібнага парку былога маёнтку роду Блюмскіх. Блюмскія валодалі гэтымі землямі прыкладна з 18 годзе, не прыкладна, а дакладна, таму што менавіта тады гэта было пацверджана і зафіксавана. Сама сядзіба будавалася, напэўна, 19 стагоддзя, але да нашых дзён не засталося нічога, акром гэтай уязной алеі і некаторых магутных дрэваў кшталту таго ствалу, который можна бачыць за маёй спінай. Такія дрэвы тут яшчэ засталіся, але больш нічога не нагадвае пра велічнасць гэтай зямлі. А я нагадаю, зямлю гэтую ведаюць ужо з 16 стагоддзя. А мы едзем далей. Адзіная невялічкая кропелька, якая нагадвае пра гісторыю Велікарычны, гэта паштовая станцыя ў вёсцы Гусак, па сутнасці, якая мяжуе з Велікарычнай, і ляжыць яна на шумнай трасе. Зараз тут знаходзяцца чысці кватэры, чысці дом, а побач лётаюць туды-сюды машыны. Складана ўявіць, што некалі тут спыняліся павозкі. Далей па гэтай самай трасе я рухаюся ў Чарняны. Але спачатку вырашаю заехаць
на заправку. Ведаеце, я туды заязджаю не таму, што там нейкая суперсмачная кава. Я заязджаю туды, таму што там заўсёды асаблівая атмасфера заправак на шляху. Гэтая заправка здзівіла мяне так, як не здзіўляла яшчэ ні адна. Вы толькі паслухайце і паглядзіце на мой здзіўлены твар. Уже амаль доехала до Черняна, засталося всього кілометрів 5. У Черняна вже починаються більш цікаві кропки, там в основному церкви, але яны старожитні, яны драўляныя, яны дуже пригожі. Пакуль што я еду просто наўпрост, дорога мяне уже крыху праз гэта падстаміла, тому што хочацца чагосьці цікавенькага, чагосьці новенькага. Надвор'е файнае, як бачыце, я распранулася, лес файнюткі, мне здаецца, гэта грыбныя месцы, прынамсі ён так вось выглядае, як грыбны лес. Таму я апошні рывок да Чарнянаў, а далей 3 падраўляных церкваў. Паехалі! Чарнянская царква згадваецца ў дакументах, датаваных яшчэ 1574 годам і далей. Але ў 1870 годзе вядома, што тут рабілі рамонт. Адрамантаваная і адноўленая царква працягвае дзейнічаць і дагэтуль, цешачы мясцовых жыхароў сваёй прыгажосцю і гісторыяй. У 1883 годзе пры царкве адкрылася царкоўна-прыхадская школа. Наступная моя кропка знаходзіцца ў Дарапеевічах. Гэта таксама драўляная царква, і таксама мае яна нейкае такое сэрца, якое грукоча і цягне прыслухацца да яго. Свята-прычысценская царква адносіцца да 1671 году. Таксама ў Дарапеевічах знаходзіцца, здаецца, зусім супрацьлеглы сімвал. Адна з галоўных славутасцяў – гэта вялікі крыж. Крыж знаходзіцца на выездзе з вёсцы ў самым полі каля дарогі, і ад яго адкрываюцца неверагодныя віды. Еду я далей. Зноў сустракаю царкву ў Новасёлках. Гэты населены пункт вядомы яшчэ з 1563 году, але сам храм быў пабудаваны ў 1881 годзе. Хаця насамрэч сустракаецца меркаванне, што была пабудавана Міхайлаўская царква і раней, але пакуль мы дакладна гэтага не ведаем. Мы ўжо знаходзімся ў Верхалецці. Гэта апошняя кропка на маім сённяшнім маршруце, которую я яшчэ не бачыла на свае вочы, а менавіта Мікалаеўская царква. 4 лістапада 2024 году царкве споўнілася 136 гадоў. Уяўляеце? Але ў 2020 годзе яна пацярпела ад пажару, што цяпер я не скажу, здаецца, нібыта яна заўсёды такая была, крыху больш новы купал паставілі. Зараз пакажу. Еду я спачатку па асфальце, а потым жыццё вывозіць мяне на вось гэтак званыя зыбучыя беларускія пяскі, па якіх ніяк, акром як пешкі, не атрымліваецца ісці. Даходжу да знаёмай трасы Кобрын-Дывен, я тут ужо праязджала на ровары, і я так не люблю вось гэты прамы маршрут, але варыянтаў няма. Вось на шляху яшчэ сустрэнецца на дзіва цудоўнейшая царква. Гэта адна з маіх любімых драўляных цэркваў Беларусі. Свята-Пакроўская царква
пабудаваны ў 1899 годзе на месцы старога храма ў Хабовічах. Я прыехала ў Дывін, але я прыехала настолькі позна, што здымаць цэрквы ўжо проста не было магчымасці. Таму я здыму іх заўтра. Дзякую вам за вашу падтрымку, каментары, падабайкі, падпісвайцеся на канал Тай Беларусь. З вами я, Тацянка, а гэта значыць, што хутка выйдзе новы ролик. Бывайце здаровы!